адна, мая зямля. Гэта залатыя палі збажыны з сінімі вочкамі васількоў, светлыя ад бяроз гаі, што аглухлі ад птушынага звону, і пушчы, падобныя на гатычныя храмы, пушчы, дзе горда нясуць свае кароны алені. Гэта бясконцыя жылы азёр, рэк, у якіх плешчуцца бабры і рыба на захадзе сонца. І гэта амаль 11 тысяч азёр, чыстых, як усмешка дзіцяці. Гэта ў мінулым гераічная і шматпакутная зямля, безліч разоў з пачатку дзён грукаталі па ёй калясніцы вайны. Але мы, дзеці Беларусі, ганарымся тым, што ў гэтых войнах яна ніколі, запамятайце гэта, ніколі не была агрэсарам. Іншая справа, што яна заўсёды мужна і да канца бараніла свой ачаг, сваю праўду і веру. Жывём мы ў мірнай краіне, яе Беларуссю завуць. Пад небам праменістым, сінім, гасцінныя людзі жывуць. На шчырай і роднай нам мове гамоняць лясы і палі. У кожным і гуку і слове любоў да бацькоўскай зямлі. Мы садзім і кветкі, і дрэвы, нам птушкі, жывёлы, сябры. У казкі, у цуды мы верым, пускаем да сонца шары. Шануем мы бібліятэку, а проста сказаць, кніжкін дом. Жадаем добра ўсяму свету і мір, і святло беражом. Ніколі не здрадзім радзіме, заўжды за яе пастаім. Яе жыватворнае імя нікому чарніць не дадзім. Нам хораша ў нашай краіне, жыві, Беларусь, прыгажэй, пад небам праменістым, сінім, хай Божа цябе беражэ.